Нармальнаму хлопцу часта падабаюцца дзяўчыны, але звычайна ён вельмі баіцца зрабіць першы крок. Я хачу паказаць вам некалькі знаёмых вам сітуацый, дзе вы можаце проста запытаць сябе, што найгоршае можа здарыцца. Гэтае простое пытанне падскажа вам, трэба вам рабіць першы крок ці не. Уявім сабе, што вы скончылі яшчэ адзін непрадуктыўны дзень і ідзеце дадому. І тут раптоўна вы бачыце вядомую персону, якую акружаюць ахоўнікі. Здаецца, яна спяшаецца, і перад тым, як падысці, запытайце сябе, што найгоршае можа здарыцца. Ну, хутчэй за ўсё вас паваляць на зямлю, а яшчэ яна замужам, так што аўчынка вырабу не варта. Пакіньце дурное і чакайце лепшых магчымасцяў. Уявім сабе, вы ў кавярні чакаеце кавы, якая прынясе вам радасць. Вы заўважылі, што прывабная барыста, на якую вы тарашчыліся некалькі хвілін запар, пачынае пазіраць на вас, хаця гэта можа быць знакам таго, каб вы спынілі сваё вар'яцтва. Яна можа вам нават падміргнуць, але вы не бачылі яе іншага вока, так што гэта можа быць проста мірганне. Запытай сябе, што найгоршае можа здарыцца? Так, быць мілай да кліентаў – гэта яе праца. Так што, хутчэй за ўсё, ты аблайнуешся перад усёй кавярняй, ды і час сёння складаны, можа яна гэта робіць проста дзеля чаевых. Гэта не канец света, давай чакаць іншага шанса і больш ніколі не вярнемся ў гэтую кавярню. Уявім сябе, ты сядзіш са сваім сябрам у бары і думаеш, ці лічаць іншыя людзі вас геямі. І раптоўна да цябе падкатвае прыгажуня. Яна кажа, што пабачыла цябе праз шкло з вуліцы і палічыла, што ты вельмі прывабны, так што палічыла патрэбным даць табе свой нумар. Запытай сябе, што найгоршае можа здарыцца? Ну, для некаторых хлопцаў тут можа быць усё відавочна, але ты ж не ідыёт. Тут 10-100% ёсць схованыя камеры, так што не трэба самому псаваць свой вечар, трэба чакаць лепшых магчымасцяў. Настаў вечар, ты ідзеш дадому праз парк. Раптоўна побач з табой з'яўляецца маленькі лабрадорчык, які гуляе ў рамонках. Ты пазіраеш навокал, шукаеш, чый гэта шчанюк. Ты бачыш дзяўчыну, якая адна сядзіць на пледзе. Яна чытае сваю улюбёную кнігу, апранула жоўтую сукенку і трошкі вялікія акуляры. Час по час яна іх папраўляе, каб яны не зваліліся. У яе ямачкі на шчоках, таму што яна часта усміхаецца. Магчыма, у яе яшчэ ёсць і мілы беларускі акцэнт, які яна безвынікова хавае. І калі ты праходзіш міма, яна адкладвае кнігу ў бок, пазірае табе наўпрост у вочы, махае табе рукой і трошкі адсунулася ў бок, каб асвабадзіць табе месца. Ты садзішся да яе, шчанюк скача вакол вас. Яна кажа, звычайна яму не падабаюцца незнаёмыя людзі. Напэўна, гэта добры знак. Запытай сябе, што найгоршае можа здарыцца? Так, ты не хочаш разбіць сабе сэрца. Ты сам ведаеш, што з гэтай малой нічога не выйдзе. У цябе заўсёды будзе заўтра. Так што працягвай радавацца жыццю і чакаць лепшых магчымасцяў.